Усіх вітаем у эфіры радыёрацыя. Звярніце ўвагу, хачу прыгадаць нешта цікавае. У 21 годзе, калі мала хто верыў, што Пуцін пойдзе поўнамаштабнай вайной ва ўкраіну, адзін беларус сказаў пра тое, што будзе наступ на Кіеў з тэрыторыі Беларусі. Тады гэтая версія ўспрымалася як канспіралагічная, але так усё і атрымалася. І сёння гэты чалавек кажа, што ў наступную кадэнцыю каардынацыйнай рады, калі вы пра такую яшчэ памятаеце, у Беларусі здарацца ашаламляльныя змены. Вітаю Вадзіма Кабанчука, апазіцыянера, аднаго са стваральнікаў полка Каліноўска, прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета па нацбяспецы і абароне. Добрый день. Рацыя. Спадар Вадзім, гэтыя выбары ў каардынацыйную раду 21 траўня пачынаюцца, праўда? Так. І колькі будзе доўжыцца кадэнцыя наступная? Ну, які папярэднія 2 гады. 2 гады. То бок вы сцвярджаеце, што цягам 2 наступных гадоў у Беларусі здарацца ашаламляльныя змены. Што здарыцца з Лукашэнкам? Патлумачце, калі ласка. Уласна кажучы, гэта не я сцвярджаю, гэта сцвярджаюць амаль усе аналітычныя вайсковыя агенцыі і урады і выведкі краін Европы. Справа ў тым, што сцэнарыю пачатку Вялікай вайны в Европе даюць некаторыя ад некалькіх месяцаў, напрыклад, прэм'ер Польшы Дональд Туск, да некалькіх год, як там іншыя, скажем так, крыніцы інфармацыі. Ну, тут я больш схільны верыць вайсковым колам, якія, абапіраючись на свае там апараты выведкі і іншыя механізмы здабычы інфармацыі, яны сцвярджаюць пра тое, што, в прынцыпе, мы набліжаемся ўжо па маркерах да гэтага небяспечнага вітка эскалацыі. Я могу патлумачыць, якія это маркеры і чаму гэта эскалацыя непазбежна, калі ў нас фармат дазваляе. Ну, калі ласка, самае асноўнае, каб людзі разумелі. Так, ну, па-першае, мы бачым, што рэжым в Расіі, рэжым в Беларусі, яны рыхтуюцца да мабілізацыі. Па цэламу шэрагу мерапрыемстваў арганізацыйных, па змену заканадаўства, па праверачных мерапрыемстваў, якія нядаўна адбыліся в беларускай арміі, впершыню ў гісторыі да поўнай баявой гатоўнасці было разгорнута некалькі частак, гэтага ніколі не было, і гэта, як сказалі людзі, якія разбіраюцца в сістэме мабілізацыі в Беларусі, гэта вельмі затратнае мерапрыемства. Мы бачым, што ідуць мерапрыемствы па зніжэнню доступа в інтэрнэт, пакуль што в Расійскай Федэрацыі. Ну, у нас ёсць абмежаванне в Беларусі з навязваннем статуса экстрэмісткі, тэрарысткі, всем значным інформкрыніцам. Мы бачым, што пачынаюцца забароны на выпуск мабілізацыйнага кантынгенту з краіны, напрыклад, з Беларусі. Расіяне ўжо маюць праблемы з выездам. Мы таксама разумеем, што сам фактор войны в Украине, он сприяет, он фактично подталкивает путинский режим до эскалационной ситуации, которая свяжет Европе руки, потому что устойчивость Украины, она властно и забезпечивается за кошт допомоги з боку Європи. На жаль, тут сприяє гэтаму сценарію ще адміністрація Трампа, яка, ми бачимо, скорочає свою військову присутність в Європі. Час от часу йдуть двохсенсовні заяви по поводу того, як вони бачать ситуацію з Російською Федерацією і Європою. І саме головне, сьогодні вночі українські дрони знову залетіли в Москву. Відбулось некілька траплянь прямо в центр города. Українці, ми ведаємо, зараз розпрацьовують програму балістичних ракет. Хутчэй за все, гэта балістика так само полетить в отказ і на Москву. Путін може довго тлумачити дорогим росіянам, як ідзе СВО, його по плану, і закривати очі, коли бомблять там умовний Воронеж. Ну а коли ракети почнуть падати на голови москвичів, то, що відбувається з українцями вже 5-й год, у його, в принципі, не застанеться великого вибору, як пойти на еще большую эскалацию для того, как згодно их концепции, еще большая эскалация для деэскалации, как кончаткова наполохать Заход и вывести его фактично с формату подтримки Украины и дотиснуть Украину. Такого кшталту навіны беларусы чуюць каторы год, так? Это ўжо размываецца ў свядомасці. Кругом прапаганда, контрпрапаганда і гэтак далей. Но з чым рэальна нашыя людзі могуць сутыкнуцца? Наши люди могут сутыкнуться с уласно боевыми деяниями на территории Беларуси.
Потому что при любых раскладах Беларусь становится ареной боевых дзеянняў, плацдармаў для накопления, логистичного забеспечения и ўварвання в суседнія краіны. Ну, мы бачили это уласна в 22 годзе. Мое субъективное меркаванне, что Украина не будет сидеть, склавши руки, чекаючи, покуль Российская Федерация будет фактично выводить из гульни там их хаурусников европейских, это краины Балтии, там, магчыма Польша, и Украина будет предпринимать дзеянні в отказ. Вот менавіта беларускай арміі будзе адведзена роль забеспячэння флангаў ці тылаў групіроўкі ўварвання. Тое, што будзе патэнцыйна з Беларусю, мы можам зараз назіраць па шматлікіх аб'ектах Расійскай Федэрацыі. То есть Украіны зараз ёсць спосабы ўражання праціўніка на 1000 кіламетраў. Ну, самі разумееце, што вот зараз нават гэтыя дроны, якія пералетаюць праз Беларусь і перыядычна там падаюць. Мы бачым, што якая іх колькасць і якая тэндэнцыя, што Украіна ўвесь час мадыфікуе свае сродкі ўражання, якія просто уже абыходзяць расійскую супрацьпаветраную абарону. Ну, пра беларускую мы можам нават не ўзгадаваць. І я ўпэўнены, як в любом генштабе, у украінскага генштаба ёсць уже банк мэтаў на тэрыторыі нашай краіны. Для нашего насельніцтва найперш, ну, мы готовим пэўныя мерапрыемствы по оповещению насельніцтва, калі мы бачым уже маркеры развіцця сітуацыі. Ну, это просто будзе фізічная небяспека, напрыклад, при нахождении поблизу стратэгічных аб'ектаў, вайсковых аб'ектаў складоў, там, напрыклад, нафтабаз, нафтакомплексаў і гэтак далей. Але ў дамы не будуць гэтыя дроны і ракеты патрапляць. Гэта супутны этот дэмэдж, урон. Ён прысутны на кожнай вайне. На жаль, на кожнай вайне гіне грамадзянскае насельніцтва. Да, нармальныя краіны, нормальныя вайскоўцы імкнуцца мінімізаваць гэтыя страты, але яны все роўно, на жаль, ёсць. Таму мы будзем рыхтаваць комплекс мерапрыемстваў, в тым ліку, каб папярэдзіць беларусаў, што ім рабіць у такой крызнай сітуацыі. Баі завяжуцца на тэрыторыі Беларусі, каб не ведаю, каб у Брэсце, я не ведаю, у Гродна, у Мазыры, там у Менску, што вось ідуць рэальныя баі, як вось мы бачым у некаторых украінскіх гарадах, што вось такі вось жах пачнецца. І гарады там будуць у пейзажы месяца пераўтварацца. Такое будзе? Пугалкай там, ну, пужаць нашых беларусаў і спекуляваць, як там будуць адбывацца розныя сцэнарыі вайсковых дзеянняў. Але я хочу сказаць, што сама тэрыторыя Беларусі, у рэшце рэшт всего этого сцэнара канфлікта, яна будзе дэакупавана. Якім чынам гэта будзе? Магчыма, нават без баёў всередине. Потому что, ну, я, напрыклад, веру в перамогу коаліцыі хаўруснікаў, якія врэшце рэшт мілітарна разгромяць і рэжым Путіна, і рэжым Лукашэнкі. Пытанне ў тым, што ад Беларусі застанецца да таго моманта, як там кааліцыя мілітарна разгроміць. Мы ведаем і па першай сусветнай, і па другой, што адбывалася ў Беларусі. Проста у цісках была Беларусь. Рацыя. Спадар Вадзім, прэзідэнт Украіны Зеленскі проста галоўны піар-менеджер Беларусі. Раз на 2 тыдні пра Беларусь запісвае відэа. І ў прайшоўшую суботу запісаў відэа, што на беларуска-украінскай мяжы спецыфічная актыўнасць. Пазней выявілася, што это залятаў паветраны шар, рэтранслятар для ўзмацнення сігналаў для расійскіх дронаў. Я так разумею, гіпатэтычна это прамышляюць там унутраныя войскі МУСРБ, якія адносяць да прарасійскай пятай калоны, што, можа быць, не Лукашенко запускаў гэты шар. Ну, тым не менш, здавалася б, мяжа гэтая замініравана. Там не прасцей. Кантынгентаў расійскіх на тэрыторыі Беларусі няма. Ну, што там уже можа такое адбыцца? Ну, можа быць, мабілізацыя, там, кантынгенты ў Беларусі. Ну, зараз-то з чаго такого можа адбывацца? Ну, чаму вот украінцы прыгадваюць Беларусь увесь час? Што можа быць? Украінцы назіраюць актыўнасць в некалькіх доменах. Гэта, па-першае, ніколі з пачатку паўнамаштабнай вайны яшчэ не была спынена фаза падтрымкі расійскай арміі з боку арміі Беларусі в плане предоставления выведомственной информации, в плане забеспечения пролетов дронов, в плане подрыхтовки инженерной инфраструктуры. Ну, например, ракадные дороги, что, например, не зусім зразумела, может быть цивильным. Это будуется дорога, якая
ідзе в нікуди, от по усвідомленню цивільного чоловіка. Але на самой справі гэтыя дороги будуюцца для забеспечення устойлівасці лінії фронту. Гэта паралельна фронту дорога. Такія, до речі, зараз дороги будуюцца і в західній часті Білорусі. Мы бачым, што украінцы фіксуюць гэтыя дзеянні, і прэзідэнт Зеленскі просто папереджае режим Беларусі: ну вы гуляеце з вогнем, будзе перекрочена червоная лінія, будуть дзеянні в отказ. Я не верю в сценар, что есть великая погроза зараз Украины, как это было в 22 году, потому что фактор раптовности уже не будет реализованы. Украинцы вельми моцна умацавались на гэтых участках на межи. Плюс сам ландшафт мясцовасці не дазваляе там разгарнуць великі наступ. Зеленскі робіць папярэджання в основном на палітычным узроўні. Украінскія вайсковыя, як, напрыклад, прыкардонная служба кажа, мы не бачым прызнакаў канцэнтрацыі групіроўкі ў Беларусі. Ну, і гэта ёсць правда. Гэтай групіроўкі ў Беларусі пакуль няма. Таму я і кажу, што ў рэжыма яшчэ застаецца поле для манёвра. Вы казалі пра ўстойлівасць лініі фронта. Дзе той фронт будзе праходзіць? Што ў Беларусі? Справа в тым, што лінія фронта гэта зараз мяжа Украіны з Беларусю. Она была актыўна ў 22 годзе, і яна можа актывізавацца з новым гэтым сцэнарам эскалацыі. Як он будзе далей складацца яе канфігурацыя, ну я не ванга, мне цяжка сказаць. Атрымліваецца, што здавалі незалежнасць гадамі, і вось Расія хоча скарыстаць беларускі плацдарм. Пагроза з Украіны, ну а чаго хацець, калі наступ адбываўся з Беларусі. Цяпер яшчэ і краіны НАТО ў Еўропе. Вы ўжо каментавалі ядзернае вучэнне над Балтыйскім морам. Тут што тут сказаць? Так, Беларусь цэль нумар 1 дэманстратыўнага ядзернага удару. Не дай бог якая-небудзь заваруха, ядзерны удар па Беларусі. Мне нават страшна пра гэта гаварыць. У Польшы звычайныя людзі едуць па аўтабане і заўважаюць, што прама сярод белага дня да межаў з Беларусю суне тэхніка. Кажуць нейкія вучэнні, но этой тэхнікі рэальна шмат. Гіпатэтычна, калі заходнія выведкі ведаюць пра тое, што расейцы збіраюцца ўводзіць кантынгенты паўторна на тэрыторыі Беларусі, ці могуць яны зараз насамрэч рыхтавацца да нейкай прэвентыўнай мілітарнай аперацыі па Беларусі, ну каб гэтыя кантынгенты не ўвайшлі. Вось зрываецца вялікая здзелка з Трампам, Пуцін рыхтуе там войскі да перакідкі, і тут штосьці вось палякі пры дапамозе украінцаў з адмашкай Трампа, што вот зараз нешта адбываецца. Тэхнікі ля межаў з Беларусю рэальна шмат, беспалётная зона закрыта, штосьці там замышляецца. Пры сённяшнім стане армія Европы, мне цяжка паверыць в сцэнар прэвенцыўных дзеянняў. Я так мяркую, яны наадварот зацікаўлены в тым, чтобы гэты канфлікт як мага далей адкладаўся. Ну, конечно, все нормальные люди спадзяюцца, што его наогул не будзе, ці каб его не было, гэта зразумела. Таму, ну, хутчэй за ўсё ніякіх прэвенцыўных дзеянняў не будзе. Тут можа быць выняткам, гэта менавіта сцэнар ядравай эскалацыі, ядернай эскалацыі, ужывання ядернай зброі з тэрыторыі Беларусі. Таму што мы ведаем, што згодна канцэпцыі французаў, у іх прапісана нанесення прэвентыўнага удара, калі яны ўбачаць, ну, там небяспечную сітуацыю для Францыі ці для сваіх хаўруснікаў. Як мы бачым, яны зараз распаўсюдзілі гэты свой парасон прыкрыцця ядернай зброі над Польшай, над краінамі ўсходняй Европы. Такім чынам яны запаўняюць бяспекавы вакуум пры магчымым сыходзе амерыканцаў, ці там, напрыклад, пры пэўным неўдзеле амерыканцаў. І тут гэты абмен сігналамі па ядравай эскалацыі, ён небяспечны. Таму што, ну, вот дагулялись в гэтыя арэшнікі, в гэтыя заявы пра тактычную ядерную зброю і пабачылі дзеянні в адказ, што зараз краіны НАТО не называюць на вучэннях умоўны праціўнік, а кажуць, мы рыхтуемся наносіць ядерны удар па тэрыторыі Беларусі і Расійскай Федэрацыі. Па тэрыторыі Беларусі ў першую чаргу. Каб не пачалася буйная вайна, ударыць па Беларусі дэманстратыўны папераджальны удар. Вось які план, на жаль, для нас. Но это нас просто знішчыць можа, вось і все. Ашаламляльная страта. Лукашенко казаў пра нейкія там суперстраты, мы можам нанесці. Вот як ядерны удар. Дык па Беларусі зараз так можа здарыцца. Рацыя. Спадар Вадзім, беларусы бачаць карцінкі з Украіны, так? Ідзе вайна. Загінулі не менш за 500 000 чалавек. Што нешта супастаўнае рэальна можа ў Беларусі здарыцца? От аб'ектыўна кажучы.
Мои дзеянні і мої спадзяванні на тое, каб унікнуць гэтага сцэнара. І перед такой ну, страшнай экзістэнцыйнай пагрозай для нашай краіны, для нашага народа. Ну, врэшце рэшт, я не ведаю там, які бы гэты там рэжым в Беларусі не быў, але нават сыходзячы там з элементарнага самазахавання фізычнага самазахавання. Ну, врэшце рэшт, звярніце погляды на это гістарычныя паралелі. Манёвр Маннергейма в 44 годзе, калі ён фактычна тады памяняў бакі, як бы выйшаў з этой гітлераўскай кааліцыі. Ён яшчэ ад гіпатэтычнага рэжыма таксама застаецца. Пры такім раскладзе ён быў бы самы лепшы для Беларусі, мы б тады выйшлі на зону стрымлівання па нашых усходніх межах. Да, хутчэй за ўсё, гэта была б вайна з Расійскай Федэрацыяй, вайна за сваё існаванне, але мы б тады ваявалі в кааліцыі саюзнікаў. Таму што інакш мы трапляем в небяспечную зону, што па выніках гэтага канфлікта, калі адбудзецца перамога саюзнікаў, я гэта веру, Беларусь патрапіць, як, напрыклад, Італія, Мусаліні, в лагер краін суагрэсараў. Невядома, што будзе з нашай тэрыторыяй, з нашым народам, на нас накладуць рэпарацыі. Ну, мне гэта відавочна. За якімі мы наступствамі гэтай вайны мы будзем дзесяцігоддзя потым разгрыбацца. Ну і як вы кажаце, што самае небяспечна для адносна маленькай Беларусі гэта ўжыванне ядзернай зброі на нашай тэрыторыі. А мы ведаем, што зараз ведуць падрыхтоўчыя мерапрыемствы расіяне разам з вайскоўцамі Лукашэнкі. Яны рыхтуюць плацдармы для размяшчэння ядзернай зброі і комплексаў, якія могуць яе як носьбітамі быць ядзернай зброі. Да, гэта вельмі небяспечна, это за часы незалежнасці з 91-го года такой небяспечнай сітуацыі для існавання краіны і нацыі яшчэ не было. Калі так здарыцца, адныя вугалькі ад Беларусі застануцца. Што тычыцца манеру Маннергейма, я маю інфармацыю знутры краіны, што такія варыянты разглядаюцца. Што насамрэч сёння Лукашенко абдумывае варыянты, як выслізнуць, як змовіцца. Магчыма, это ўжо адбываецца пры дапамозе Трампа і Коула, так? Ну, мяркуючы па заявах Зеленскага, все-таки з украінцамі яны не ўзаемадзейнічаюць, на жаль. І не факт, що такі манёвр Маннергейма адбудзецца. Зноў-такі, краіны НАТО ў Еўропе, наколькі яны баяздольныя, ці маглі б яны дапамагчы падтрымаць, пакуль няма кантынгентаў расійскіх у Беларусі. Все это вялікае пытанне і вельмі трывожна. Ведаеце, такое зброшнае відэо у нас атрымалася, на жаль. Я хочу анекдот напрыканцы этого відэо расказаць. Вось Расія ўзяла Беларусь пад кантроль. Ды такі, што нават армяне кажуць, што спікер парламента Армении Ален Симонян так намекнуў, што Беларусь это губернія Расіі. Можа быць, паспяшаўся, таму што можа быць, яны расейцы не на Балтыю захочуць пайсці, а там перамогу ў Арменіі атрымаць. Краіны НАТО гатовыя біць ядзернай зброяй. Намеры Дональда Трампа датычна Беларусі таксама інтрыга. Мы бачым, як дзейнічае Дональд Трамп. Украіна пагроза. Але вось выбары ў каардынацыйную раду. І каардынацыйная рада нас уратуе. Анекдот? Ну, власна кажучы, я не кажу, што яна нас уратуе, але тое, што мы в крызісны перыяд будзем мець прадстаўнічы орган беларусаў, гэта можа нам дапамагчы. Таму што нам патрэбны вайскова-палітычныя інструменты. Каардынацыйная рада з'яўляецца такім інструментам, які прызнаны в Европе як прадстаўнічы орган беларусаў. Ну, напрыклад, я назову нават вот эту поправку, якую внеслі праз парламенцкую асамблею Рады Европы, аб тым, што Лукашенко можа быць далучаны да міжнароднага трыбунала па выніках вайны в Украіне. Яна ўжо вартая таго, што эта каардынацыйная рада мае сваіх 6 прадстаўнікоў парламенцкай асамблеі Рады Европы. Спадар Вадзім, ну вы хочаце ад Лукашэнкі манеўраў Маннергейма, а в гэты час пагражаеце яму Гаагай. Ну, это як бы адно другому супярэчыць, ці не? Ну, бюрократия, раскручиваться европейская может быть долго, и у Лукашенко ёсць час на реакцию. Одно другому як бы не суперечыць. Ну, это ж класічная гульня в доброго и злого полицейского. Ну, вы падтрымаеце нашага бульбянога князя, калі ён все-таки тут наважыцца на манеўр Маннергейма? От вы асабіста, скажыце шчыра. Як вядома, аб'яднаны пераходны кабінет, в который я ўваходжу, уже звярнуўся да ініцыятывы правядзення круглого стола для нацыянального прымірэння.
Гэта і ёсць крок рэальны па выратаванню нашай краіны і выхаду з палітычнага крызіса. Ну, зараз перед такой экзістэнцыйнай загрозай, як вайна, я думаю, што наши, скажем, узаемныя там рахункі і прэтэнзіі к адзін аднаму, яны ўсё ж таки павінны трохі адысці на другі план, таму што ўрэшце рэшт мы можам прыйсці да сітуацыі, што не будзе краіны, за якую мы зараз паміж сабой ну, тут будзем змагацца, так, і старацца набіраць палітычныя там балы. Я зараз скажу, можа быць, неуласціва для там публічнага палітыка, які імкнецца для захавання там свайго электаральнага поля. А гаспадарства у нас можа не быць ні краіны, ні эканомікі, ні ўласна каких-то патэнцыйных будучых выбараў, тому што сам факт Беларусі пастаўлены зараз на кон, ну, в этой великай гульні гістарычнай, геапалітычнай, якая адбываецца. Александр Ігорович, аднаго чалавека ўламалі, Вадзіма Кабанчука. Ну, вы пачынаеце там штосьці дзейнічаць, так? Таму што мы вам так працяглы час дапамагаць не зможам. Спадар Вадзім, дзякую вам вялікі за ўдзел у гэтай гутарцы. Гутарка трывожная, канешне, была. Ну, наспявае такі вось момант, якога сапраўды не было ў нашай найноўшай гісторыі, а можа быць, доўгія стагоддзя не было. Наперадзе, як вы думаеце, от пачацца можа рэальна ўжо праз месяцы? Ну, уласна, суб'ектыўнае маё меркаванне, што не, але сітуацыя цягам гэтага года сітуацыя можа выйсці ўжо з-пад кантроля, і мы пабачым уже рэальную падрыхтоўку да гэтага сцэнара. Шаноўныя гледачы, радыёрацыя паведаміць вам пра асноўныя рызыкі, пра якія, можа быць, не скажуць другія. Калі ласка, падпісвайцеся на наш канал, які нядаўна быў адноўлены, так? Калі вы пакуль што пабойваецеся там лайкаць, каментаваць відэа, я папрашу вас хаця б праглядайце відэа да канца. Дапамагайце шырыцца беларусацэнтрычнай інфармацыяй у гэты гістарычны час. Да сустрэчы.